ЗША аднавілі дапамогу ўкраіне. Кіеў не будзе прызнаваць акупаваных тэрыторыяў расійскімі. У Менску міністр абароны Ірану, а міліцыянтаў і іхных родзічаў запужваюць і перасцерагаюць не займацца экстрэмізмам. Гэта аб'ектыў. Вітаю, шаноўнае спадарства. З вамі Вітаўт Ціўчык. Запрашаю на выданне навінаў. Расейцы зробяць усё, каб пасварыць Украіну і ЗША, але перамовы ў Саудаўскай Аравіі разбіваюць гэтыя планы, упэўнены Уладзімір Зяленскі. Афіцыйны Кіеў згадзіўся на 30-дзённае спыненне агню. І калі Расія адмовіцца ад замірэння, то Украіна чакае ад Злучаных Штатаў моцных крокаў. Уладзіслаў Корсак працягне тэму. Злучаныя Штаты цалкам аднавілі перадачу зброі ўкраіне праз Польшчу. Інфармацыю пацвердзіў кіраўнік польскага МЗС Радослаў Сікорскі. Акрамя таго, Амерыка зноў пачала перадаваць выведныя звесткі ўкраінскаму боку. У сваю чаргу Украіна гатовая неадкладна спыніць агонь на 30 дзён, пры ўмове, што на аналагічны крок пойдзе Расія. Мы збіраемся сустрэцца з імі пазней і, спадзяюся, нам удасца дасягнуць дамоўленасці. Аднак спыненне агню вельмі важнае. Калі мы зможам прымусіць Расею зрабіць гэта будзе выдатна. Калі ў нас не выйдзе, мы проста працягнем, і людзі загінуць. Пра тое, што мяч цяпер на баку расейцаў, заявіў і ўласна ўдзельнік украінска-амерыканскіх перамоваў дзяржаўны сакратар ЗША Маркаў Рубіоў. Сёння ён заклікаў Расею разгледзець пытанне аб спыненні баявых дзеянняў. Вот вчерашняя встреча, к счастью, закончилась публичной декларацией. Она ведь могла закончиться без публичной декларации. Они могли выйти все сказать: да, отлично, мы обо всем договорились, точка. Да? И не сказать, о чем договорились. Такой тоже был возможный сценарий. И вот тогда можно давить на Украину за закрытыми дверьми, в чем угодно. У Крамлі, аднак, не спяшаюцца прымаць мяч ад перамоўцаў. Гэтак прэс-сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў параіў не забягаць наперад і не спакушацца планамі перамір'я на 30 дзён. Если откажешься, то вот, по идее, Трамп должен обрушить весь прям ужас на Российскую Федерацию. Он это вчера пообещал. Причем вчера изменилась его формулировка, что интересно. Если раньше он говорил, что в случае, если Россия не будет достаточно правильно вести себя там на переговорах и так далее, то он будет вводить санкции, то вчера он впервые сказал другое. Он сказал: тогда мы будем воевать по-настоящему. Калі часовае замірэнне ўсё ж будзе дасягнутае, гэта ўсё адно не азначае поўнага спынення агню. Речь идет прежде всего о прекращении применения тяжелых вооружений. То есть это артиллерия, это ракеты, это авиация. И для того, чтобы обеспечить мониторинг, в общем-то, не нужны наблюдатели, которые там будут находиться где-то непосредственно в зоне боевых действий. Достаточно спутниковых, скажем, авіяцыйных средств. Пытанне ж гарантыяў бяспекі для Украіны, спроба абмеркаваць, якія была камянём спатыкнення падчас сустрэчы Трампа і Зяленскага ў авальным кабінеце, застаецца дагэтуль адкрытым. Заяваў па выніках перамоваў, што да гарантыяў пакуль не было, аднак адмаўляцца ад іх украінскі бок не плануе. Калі пагадненні будуць выкананыя, то цягам гэтых 30 дзён маўчання мы зможам працаваць з нашымі партнёрамі над распрацоўваннем канкрэтных гарантыяў бяспекі, якія гарантуюць трывалы мір. Варыянтаў гарантыяў бяспекі для Украіны няшмат, упэўнены эксперт Цэнтру Разумкова Алексей Мельник. Основная гарантия, которая и действенная гарантия, которая на сегодняшний день может быть, это то, что называется железный дикобраз. То есть это вооружение Украины или укрепление украинских способностей для отпора агрессии. Пакуль жа Дональд Трамп заяўляе, што гатовы зноў запрасіць Уладзіміра Зяленскага ў Белы дом. Верагодна, для заключэння пагаднення аб здабычы карысных выкапняў ва Ўкраіне. Прынамсі, згода ў сціслыя тэрміны ўсё ж дасягнуць такога пагаднення была адным з вынікаў перамоваў у Саудаўскай Аравіі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Беларусь зрабілася цэхам для расійскай ваеннай машыны. 287 дзяржаўных прадпрыемстваў вырабляюць зброю для агрэсара. Такую лічбу назвала Святлана Ціханаўская падчас выступу перад камітэтам міністраў Рады Еўропы. Вынікі візіту абранай прэзідэнткі ў Страсбур для Белсату падсумаваў старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Было шмат сустрэчаў. Выступы ў Еўрапарламенце з кіраўнікамі фракцыяў, выступы ў Радзе Еўропы.
Вядома, усе размовы зараз пра мірныя перамовы па ўкраіне. Якая роля Беларусі пасля? Як ставіцца да Лукашэнкі пасля? Як іх прымаць Беларусь? Наша задача – гэта паставіць Беларусь на парадак дня. Нам важна, каб Расія не змагла зафіксаваць свой кантроль над Беларусю, каб еўрапейскія дэпутаты і еўрапейскія палітыкі казалі, што Беларусь не роўна Расіі. Нам вельмі важна, каб пытанне вызвалення палітычных вязняў было ў прыярытэтах. Таму што цяпер, калі тысячамі паміраюць украінцы, вельмі цяжка тлумачыць, чаму вызваленне беларускіх палітвязняў мае вялікае значэнне. Гэта важна для нас, але вельмі патлумачыць цяжка, чаму гэта важна таксама для еўрапейскіх чыноўнікаў і палітыкаў. Рэжым Лукашэнкі ды Іран заявілі пра намер пашырыць вайсковую супрацу. Такі публічны вынік сённяшняга візіту ў Менск міністра абароны Ірану Азіза Насірзадэ, які сустрэўся са сваім лукашэнкаўскім адпаведнікам Віктарам Хрэнінным і сакратаром бяспекі Аляксандрам Вальфовічам. Падрабязней Алесь Залеўскі. Толькі за мінулы год іранскія вайскоўцы наведвалі Менск тройчы. Чаму геаграфічна і культурна далёкія адна ад адной краіны так інтэнсіўна збліжаюцца? Абедзве дзяржавы знаходзяцца ў міжнароднай ізаляцыі і пад санкцыямі, а таксама душаць прадэмакратычныя пратэсты ўнутры сваіх краін. Дарожную мапу аб усебаковым супрацоўніцтве з Іранам Лукашенка падпісаў 3 гады таму падчас візіту ў Тэгеран. Тады Менск закладаў павышэнне таваразвароту паміж краінамі до $100 мільёнаў. Пасля адбыўся шэраг сустрэчаў паміж ваеннымі. Падпісалі мемарандум аб вайсковай супрацы, дэталі якога невядомыя дагэтуль. Аналітыкі Амерыканскага інстытуту даследавання вайны тады меркавалі, што міністры маглі абмяркоўваць магчымасць вытворчасці ў Беларусі іранскіх дронаў камікадзе. Якраз на мінулым тыдні намеснік адміністрацыі прэзідэнта Расіі Максім Арэшкін прапанаваў Лукашэнку пабудаваць сумесны завод па вытворчасці БПЛА, улічваючы ранейшую зацікаўленасць Крамля ў іранскіх шахедах. Імаверна, гэтая тэма і ёсць цяпер у фокусе адносінаў Менску і Тэгерану. Тэхналогія вытворчасці дронаў, магчыма, іншыя моманты, гэта супрацьпаветраная абарона можа быць. Гэта могуць быць і шасі для ракетных сістэмаў, для тых жа сістэмаў супрацьпаветранай абароны. Вось гэта ўсё можна запускаць праз Беларусь, і, адпаведна, Расія будзе мець ад гэтага пэўную выгаду. Беларусі, канешне, ад гэтага выгады мала, адзінае што, будуць, канешне, загружаны некаторыя часткі беларускай вытворчасці. Супрацу з нашай краінай іранскі міністр абароны тлумачыць проста. Беларусь займае стратэгічную і асаблівую пазіцыю і з'яўляецца моцным бар'ерам супраць пашырэння НАТО. Але вялікае пытанне, як да такой супрацы паставіцца новая адміністрацыя ў Вашынгтоне. Амерыканская выведка публічна заяўляла пра пагрозы жыццю для Дональда Трампа з боку іранскіх спецслужбаў. У выніку Трамп паабяцаў звесці да нулю распрацоўкі ядравай зброі ў Тэгеране і экспарт іранскай нафты. А менавіта на добрыя адносіны з новым амерыканскім прэзідэнтам цяпер спадзяюцца ў Менску, каб хоць часткова выйсці з изоляции. У Трампа и его администрации очень взвешенная сегодня политика, она очень прагматична, она выстроена в интересах американского народа прежде всего, и она, естественно, способствует тому, чтобы Америка воспринималась как ответственный партнер в мире. Про цвёрдасць намераў Менску будаваць завод дронаў ці рэалізацыю іншых вайсковых праектаў з Іранам мы можам даведацца ўжо хутка па меры арганізацыі мірных перамоваў па ўкраіне і рашучасці ЗША аслабіць геапалітычную ось Тэгеран, Менск, Москва. Алесь Залеўскі, Белсат. А пакуль у свеце гавораць пра згоду ўкраіны на перамір'е, Расія працягвае агрэсіўна абстрэльваць украінскія гарады і вёскі. Цягам ночы і раніцы расейцы выкарыстоўвалі баявую авіяцыю, дроны і артылерыю. Родны горад Владзіміра Зяленскага, Крывы Рог, абстрэльваюць амаль штодня. Ірына Дарафійчук. Прынамсі, адзін чалавек загінуў, некалькі застаюцца ў шпіталі ў цяжкім стане. Такі вынік чарговай расійскай ракетнай атакі на Крывы Рог. Калі на месца аднаго з трапляняў прыехалі ратавальнікі, расейцы ударылі па тым жа месцы яшчэ раз. Мы стояли под стенкой, выскочили с машины, патрульные сказали тут стоять, вози. Мы стояли возле стенки. И свой прилет был. Адна з балістычных ракетаў трапіла ў будынак гатэлю «Дружба». Гэта ўжо 4-ты гатэль, які расійскія войскі знішчылі ў Крывым Розе. Яшчэ 4 ахвяры – вынік удару Расіі па Адэсскім порце. Пашкоджаная інфраструктура і цывільны карабель з зернем. На тэрыторыі памежнай з Расіяй Сумскай вобласці за ноч адбыўся 21 выбух у выніку атакі дронаў і артылерыі. 36 удараў зафіксавалі на Чарнігаўшчыне. Паветраная трывога на Харкаўшчыне працягвалася ўсю ноч.
Інфраструктура і десяток прыватных дамоў пашкоджаныя ў Дняпры. Мы з жінкою спали. Мы з жонкаю спалі, ускочылі, дах дзіравы, вокнаў няма. Выбеглі ў двор, гарыць газавая труба. Пачалі гасіць пажар. Прыехалі ратавальнікі, прыехала паліцыя, пачалі дапамагаць. У той же час расійскія праваенныя тэлеграм-каналы паведамляюць, што падраздзяленні арміі Расіі зайшлі ў суджу. Пры гэтым выданне Forbes заявіла, што Украіна пачала выводзіць войскі з Курскай вобласці. І за сотні збройныя сілы могуць цалкам пакінуць расійскую тэрыторыю. Ірына Дарафейчук, Белсат. Былога прэзідэнта Грузіі Міхаіла Саакашвілі асудзілі яшчэ на 9 гадоў зняволення. Суд у Тбілісі прызнаў яго вінаватым у растраце дзяржаўных сродкаў у асабістых мэтах. Паводле абвінавачвання грошы ён траціў на адзенне, навучанне сына, арэнду аўта, касметычныя працэдуры ды іншыя. Саакашвілі віны не прызнае і называе судовы працэс палітычнай расправай ды помстай з боку кіроўнай партыі «Грузінская мара». Цяпер Саакашвілі ўжо адбывае 6-гадовы тэрмін паводле 2 іншых крымінальных справаў. Згодна з сённяшнім выракам, тэрмін зняволення для экс-прэзідэнта будуць адлічваць з 1 кастрычніка 2021 года, калі Саакашвілі ўзялі пад варту пасля вяртання ў краіну. Такім чынам, на волю ён выйдзе толькі 1 кастрычніка 2030 года. За кратамі былы кіраўнік Грузіі неаднаразова абвяшчаў галадаванне, пасля чаго стан ягонага здароўя рэзка пагоршыўся. Шэсць рэкордных дзён запар. У Беларусі штодня абнаўляюцца абсалютныя максімумы тэмпературы за ўвесь перыяд метэаназіранняў з канца 19 стагоддзя. За перыяд небывалага для пачатку сакавіка цяпла перапісана каля 270 рэкордаў. Паводле метэаролагаў надвор'е працягне радаваць беларусаў і ў наступныя дні. Аднак сухое і цёплае надвор'е нясе і небяспеку пажараў. Паводле МНС з пачатку года ў Беларусі зафіксавалі больш за 115 лясных узгаранняў. Ратавальнікі нагадваюць, ні ў якім разе не паліце сухой травы. Гэтак у Наваградскім раёне мясцовы жыхар спальваў сухую расліннасць на могілках. У выніку атрымаў апёкі 80% цела і памёр. Рэжым запужвае міліцыянтаў. Так званых сілавікоў і чальцоў іхных сем'яў будуць пазбаўляць права на бясплатнае медычнае абслугоўванне за, цытата, грубыя адміністратыўныя правапарушэнні, перадусім за так званы экстрэмізм. Канкрэтны пералік прапісаны пастановай МУС нумар 41. Юлія Цяльпук з падрабязнасцямі. Дарагія падарункі за лаяльнасць рэжыму і добрую службу. Міністэрства ўнутраных справаў днямі адзначыла прафесійнае свята. Есть свой дом, тогда можно смело выполнять любые задачи. Кілішкі прасохлі, і кіраўніцтва МУС показала бізун. Ад заўтра сілавікоў і іхныя сем'і будуць пазбаўляць бясплатнага медабслугоўвання за грубыя адміністратыўныя правапарушэнні. Гэта блакаванне транспартных камунікацыяў, язда ў нецвярозым стане, прастытуцыя, прапаганда нацысцкай сімволікі, распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў, непадпарадкаванне ці знявага службовай асобы, парушэнне парадку правядзення масавых мерапрыемстваў. Галоўны месседж пастановы – забарона любой формы контактаў з апозіцыяй, лічыць блогер Артём Шапараў. Больше половины силовиков так или иначе посматривают экстремистские ресурсы, общаются с теми, кто так или иначе не согласен с режимом, да и с собой они, в общем-то, общаются и высказывают недовольство. Чтобы они оставались с привилегиями, но при этом не принимали радикальных решений, было принято именно такое мягкое решение. Адміністратыўнае пакаранне міліцыянт атрымае, напрыклад, за чытанне забароненых сістэмай медыяў ці падпіску на іх, лічыць прадстаўнік ініцыятывы Белпол. А што, калі міліцыянта зловяць на іншадумстве ці перадачы звестак? Для него это закончится тюрьмой. Потому что он человек системы. Если условно вас посадили, то ваша семья в том числе пострадает. Вы будете лишены там арендного жилья, медицинского обеспечения, естественно, не будет у вас никакой пенсии. Это просто очередной вот такой способ закрепить всех сотрудников вокруг себя, потому что система все равно прекрасно понимает, что из системы течет, информация утекает. Выцякае хаваная ад беларусаў інфармацыя ад статыстычных звестак да перапіскі ў службовых чатах сілавых структураў. Адказнасць за такія дзеянні пакуль не прапісаная на заканадаўчым узроўні. Но не существует механизма наказания этих людей, этих сотрудников. А теперь этот механизм найден, причем он найден не просто, он не касается не только лишь сотрудника, но и его семью.
З палітычным запалохваннем зразумела. Са злоўжываннем алкаголем пры выкананні за стырном таксама. Але адкуль узялася патрэба рэгуляваць прастытуцыю сярод людзей у пагонах? Недавно была информация о том, что теперь белорусского мента можно снять на час. И много было инсинуаций о том, что, в общем-то, они будут зарабатывать, как и самые древние профессии, так сказать, мира. И чтобы эти инсинуации хоть как-то убрать, они решили закрепить это законодательно, что проституцией заниматься нельзя. Пастанова датычыць следчага камітэту органаў унутраных справаў, Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, Дэпартаменту фінансавых расследаванняў, а таксама 2 камітэтаў – судовых экспертызаў і дзяржкантролю. Юлія Цяльпук, Белсат. Беларусу, якога вінавацяць у падпале гіпермаркету ў Варшаве, выставілі абвінавачванне. Паводле следства, Сцяпан К. дзеяў у інтарэсах і на заданне расійскіх спецслужбаў. Мужчыну вінавацяць у здзяйсненні дыверсіі і тэрарыстычным злачынстве. Яму пагражае ад 10 гадоў да пажыццёвага зняволення. Летась у красавіку грамадзянін Беларусі разліў у гандлёвым цэнтры лёгкаўзгаральную вадкасць і пакінуў прылады для дыстанцыйнага падпалу. Уначы яны спрацавалі і пачаўся пажар, што нанёс шкоду на суму каля $1 000 000. Мужчына зняў пажар на тэлефон, частку гэтых матэрыялаў апублікавалі на расійскіх прапагандысцкіх інтэрнэт-старонках. Таксама пракуратура працягвае расследаванне падпалаў іншых крамаў у Польшчы і краінах цэнтральнай ды ўсходняй Еўропы. Тым часам рэжым Лукашэнкі працягвае актыўна рыхтавацца да 80-годдзя перамогі. Апроч параду ў Менску запланаваны яшчэ шэраг розных падзеяў. Галоўны наратыў ідэолагаў і прапагандыстаў пры гэтым захаванне гістарычнай праўды. Аднак толькі зручнай цяперашнім уладам ды іхным савецкім папярэднікам. Тэму працягнем у наступным матэрыяле. Непажаданыя для ўладаў кнігі ў Беларусі пакуль яшчэ не спальваюць, аднак працягваюць прызнаваць экстрэмісцкімі. Цяпер такі статус атрымалі выданні пра савецкіх партызанаў. Сярод іх кніга Віктара Хурсіка «Кроў і попел дражна», прысвечаная лёсу мірных жыхароў вёскі ў Старадароскім раёне, якія ў красавіку 1943-го загінулі менавіта ад рук партызанаў. Заўжды партызанскі рух гэта тое, што базуецца на такой складаных дачыненнях з мясцовым насельніцтвам. Але дзяржава спрабуе не абмяркоўваць гэта, не вывучаць, а проста адстойваць вось такі чорна-белы вобраз праз затыканне ртоў апанентам. Экстрэмісткімі прызнаюць не толькі кнігі пра савецкую мінуўшчыну Беларусі. Сёлета ў спіс забароненых трапіў дакументальны фільм «Лес» пра масавыя расстрэлы, якія здзяйснялі супрацоўнікі НКВД пад Гомлем у 1930-е. Паводле генпракуратуры аўтары фільму нібыта адмаўляюць вынікі афіцыйнага расследавання крымінальнай справы аб геноцидзе беларускага народу. В частности, отрицали тот факт, что обнаруженные следственной группой Генпрокуратуры в ходе полевых работ в Чонковском лесу Гомельского района останки тел принадлежали жертвам, расстрелянным фашистами во времена войны. Пакуль улады ўсяляк хаваюць невыгодныя факты пра савецкую гісторыю Беларусі, ідэолагі навязваюць сваё палітычна слушнае бачанне падзеяў. Прынамсі, што СССР не быў хаўруснікам нацысцкай Нямецчыны ў 1939 годзе і не нясе віны за пачатак Другой сусветнай вайны. Некоторые факты замолчиваются, некоторые там выключаются, помники зруйноўваюцца, кніжкі імкнуцца забараняць, падаючы такі наратыў, што сённяшняя ўлада Беларусі гэта такія спадчыннікі вось гэтай вялікай перамогі савецкага народу, які перамог. А сённяшнія ворагі Беларусі, яны тыя самыя ворагі, якіх яны перамаглі тады. Сам Лукашенко неаднаразова публічна выказваўся пра савецкую мінуўшчыну як пра важны этап у гісторыі Беларусі, бо на ягоную думку как нация мы окончательно сформировались именно в советское время. Именно тогда началась история белорусского государства. По-настоящему. Ірына Юрыева, Белсат. Такія былі навіны ў аб'ектыве. Калі для вас гэта бяспечна, стаўце ўпадабанні пад нашай трансляцыяй у Ютьюбе, а таксама падпісвайцеся на наш канал і каментуйце. Па QR-кодзе вы можаце зайсці таксама на тэлеграм-канал Белсату. А ўжо зараз рубрыка «Белсат онлайн».
Александр Турчин – новый премьер-министр. Наши коллеги со сторонки Белсат.eu подсумовали працу уже былого кіраўніка ўраду Романа Галоўчынкі. Роман Галоўчынка кіраваў Саветам міністраў амаль 5 гадоў і за гэты час паказаў сябе выдатным выканальнікам і давёў залежнасць Беларусі ад Расіі да катастрафічнага ўзроўню. Эканаміст Дмітрый Крух лічыць, што галоўная рыса, з якой асацыюецца Галоўчынка – функцыя выканальніка. Гатовасць узяць пад казырок тое, што даведзена, падкрэсліванне кіроўнай ролі Лукашэнкі асабіста. Саму ролю кіраўнікоў ураду ў Беларусі эканаміст называе спецыфічную, бо ад іх у існай сістэме патрабуецца не ініцыятыва, а выкананне генеральнай лініі, якую вызначае іншая асоба. Галоўным правалам Галоўчынкі на пасадзе прэм'ера Крук называе свядомае ўзмацненне залежнасці Беларусі ад Расіі і лічыць дзейнасць чыноўніка злачыннаю. Прапаганда і ідэалагічная апрацоўка дзяцей у Беларусі набываюць усё больш выразныя рысы. Журналісты з нашага сайту распавядаюць пра новыя правілы ў адной са школаў Гомля, дзе змушаюць слухаць савецкія ваенныя песні кожны перапынак. У савецкіх песнях прапагандуецца гераізацыя вайны, пакута як норма, а ідэя патрыятызму звязаная выключна з ахвяраю. Аднак гэтая ініцыятыва толькі частка агульнай палітыкі, у межах якой школы ператвараецца ў цэнтры ідэалагічнага ўздзеяння. Сярод навацыяў у сферы адукацыі абавязковыя лекцыі патрыятызму, прымус насіць уніформу, маршаваць і вывучаць асновы арміі, удзельнічаць у пастаноўках, прысвечаных ваенным падзеям. Настаўнікі ж пад выглядам патрыятычнага выхавання транслююць дзяржаўную ідэалогію і нават сочаць за палітычнымі поглядамі вучняў ды іхных бацькоў. Тэма рэдказямельных металаў усё яшчэ ў інфармацыйнай прасторы ЗША. Гэтак ужо сёння Дональд Трамп сваім указам можа запусціць перапрацоўку карысных выкапняў, у тым ліку рэдказямельных металаў на землях, што належаць Міністэрству абароны Злучаных Штатаў. Амерыканскі прэзідэнт мае намер збудаваць заводы апрацоўвання металаў проста на вайсковых базах Пентагону, каб павялічыць вытворчасць крытычна важных матэрыялаў на тэрыторыі штатаў. Яшчэ адной з важных задачаў новага указу будзе спроба пахіснуць кітайскі кантроль над галіной. Згодна з планаваным указам, Пентагон будзе працаваць з іншымі федэральнымі агенцтвамі ЗША, каб пабудаваць заводы на вайсковых базах. Выкарыстанне гэтай тэрыторыі для вытворчасці дазволіць зэканоміць на куплі зямлі і пазбегчы спрэчак з мясцовымі жыхарамі. Нейрасеткі цяпер і на службе дзяржаве. Нацыянальны статыстычны камітэт у перапісе насельніцтва 2030 года плануе карыстацца найноўшымі тэхналогіямі, у тым ліку штучным інтэлектам. Але чым ён можа дапамагчы? Нашыя калегі з сайту спыталі ў самога чату GPT. Сама нейрасетка лічыць, што магла б значна спрасціць і павысіць дакладнасць перапісу насельніцтва ў розных аспектах, а менавіта аўтаматызаваць збор і апрацоўванне звестак, прааналізаваць іх, выявіць памылкі ды змагацца з махлярствам і дэзінфармацыяй. Акрамя таго, штучны інтэлект дапаможа і перапісчыкам, абярэ найбольш эфектыўны маршрут для наведвання хатніх гаспадарак, падкажа, якой мовай карыстацца ў розных рэгіёнах або як лепш задаваць пытанні. Гэта былі матэрыялы з нашага сайту. Наперадзе студыя Белсат, у якой абмяркуем сітуацыю з расійскай агрэсіяй супраць Украіны, а таксама інфармацыю пра амаль 300 беларускіх прадпрыемстваў, якія робяць зброю для Масквы. Запрашаю застацца. Распачынаем студыю Белсат, і ўвесь свет сочыць за тым, што адбываецца на амерыканска-украінскіх перамовах, якія вынікі ўчорашніх перамоваў. Свет глядзіць на Крэмль і спраўджвае, ці пойдзе ён на спыненне агню пасля таго, як Украіна згадзілася на такі крок падчас перамоваў у Саудаўскай Аравіі. Галоўныя навіны будуць з Масквы. Гэтак заявіла прадстаўніца расійскага МЗС Марыя Захарова. Маўляў, фармаванне пазіцый Крамля будзе адбывацца ў Расіі, а не ў Саудаўскай Аравіі. Пазней прэс-сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў заявіў, пакуль рана казаць пра прыпыненне агню на 30 дзён з абодвух бакоў. 11 сакавіка ў Джыдзе перамоўцы ад ЗША і Украіны прыйшлі да згоды, што Украіна спыніць агонь на 30 дзён пры адпаведных дзеяннях з боку Расіі. ЗША са свайго боку адновіць вайсковую дапамогу
дапамогу ўкраіне і абмен звесткамі з выведкаю. Цяпер амерыканцы чакаюць адказу ад Расіі. Я думаю, гэта вельмі значна, і тут вялікая розніца з апошнім візітам, які вы бачылі ў авальным кабінеце. Гэта поўнае спыненне агню. Украіна пагадзілася на гэта і, спадзяюся, Расія таксама пагодзіцца на гэта. Калі не, мы працягнем дзеяць, але людзі працягнуць гінуць. Адказваючы на пытанне журналіста, прэзідэнт ЗША сцвердзіў, што гатовы зноў запрасіць прэзідэнта Украіны ў Белы дом. Папярэдняя сустрэча Дональда Трампа, ягонага намесніка Джей Ді Вэнса і Владзіміра Зеленскага пераўтварылася ў спрэчку перад камерамі. До нашага эфіру далучаецца Рыгор Ніжнікаў, Фінскі інстытут міжнародных справаў. Спадар Рыгор, добрый вечар. Добрый. Украіна бароніцца ад расійскай агрэсіі. Украіна таксама кажа пра тое, што гатовая спыніць агонь на 30 дзён, калі на такі крок пойдзе Расія. Мне падаецца, што ніхто не мае сумневаў аб тым, што Кіеў хоча, каб вайна скончылася, аднак мы не бачым ніякіх дзеянняў з боку Масквы, якія б казалі, што агрэсія можа спыніцца. Ну так і ёсць, таму мы вяртаемся да таго, з чаго мы пачыналі. На пачатку кадэнцыі Трампа, з чым, собственно, Джо Байден таксама сустракаўся. Расія агрэсар, Расія вядзе вайну, Расія не хоча спыняцца. Напярэдадні Блумберг, спасылаючыся на крыніцы сярод заходніх спецслужбаў, сцвярджаў, што Пуцін высоўвае невыканальныя умовы на перамовы з Захадам, ведаючы, што ані Украіна, ані заходні свет не пойдзе на гэтыя варункі. Цяпер Блумберг піша, што Пуцін незадаволены ідэяй перамір'я, але можа ўсё ж такі на яго згадзіцца і будзе патрабаваць ад прэзідэнта ЗША зноў спыніць дапамогу ўкраіне. Наколькі гэта ўвогуле рэалістычна? Я не думаю, што тут ёсць нейкія супярэчнасці. Проста расійскі бок, ён, як кажуць, скармлівае розную інфармацыю, розныя ідэі. Для них галоўнае, каб перамовы з Злучанымі Штатамі не спыняліся. Іх цікавіць сам працэс, і яны, я думаю, так даволі добра ведаюць, што гэты працэс ні да чога не прыйдзе. Але сам працэс для них, ён і з'яўляецца вынікам. А чым карысны для іх гэты працэс? Навошта яны зацягваюць? Ну, таму што, па-першае, канешне, мы павінны казаць, што пакуль ідзе гэты працэс, ўсё больш Масква, як кажуць, яна ўжо выйшла з дыпламатычнай ізаляцыі, яна, як кажуць, сваю вагу ў свеце, і таксама ў ёй ёсць карт-бланш на розныя стасункі з краінамі Захада. Калі амерыканцы з імі маюць стасункі, то і іншыя краіны Захада могуць. Таму Расія гэта робіць. Но галоўнае это тое, што пакуль Дональд Трамп вядзе гэтыя перамовы з Масквой, ён аслабляе заходні альянс. І гэта галоўны результат, галоўны вынік, якога Масква і не чакала, і зараз яна проста гэтаму падыграе. Але ці Масква чэрпае некую выгаду практычную ад гэтых перамоваў з амерыканцамі, ці сапраўды, я не ведаю, бачым, што санкцыі ніякія не здымаюць. Ну, ведаем, што ЗША таксама сапраўды, гэта быў шок для ўсіх, спыніла ваенную дапамогу ўкраіне, але зараз аднаўляецца гэтая дапамога. Можна сказаць так, што мы ж пакуль не ведаем, як эта дапамога будзе выглядаць. То бок мы вяртаемся да пытання, што, я думаю, галоўнага пытання, што будзе рабіць Дональд Трамп, калі ён зразумее, што Масква несур'ёзна адносіцца да ўсіх яго прапаноў і не жадае спыняць вайну. Ці ён проста вырашыць, што трэба ўсё роўна выходзіць, ці ён вырашыць, што трэба тады працягваць дапамогу ўкраіне. Пакуль ён не прымаў новых рашэнняў о дапамогі ўкраіне. Ён не прасіў Кангрэс, каб Кангрэс выдаткаваў новыя сродкі. Пакуль мы кажам пра грошы, якія і кантракты, якія заключила адміністрацыя Байдена. То бок пакуль Дональд Трамп нічога асаблівага для Ўкраіны новага не зрабіў. Вынікі амерыканска-украінскіх перамоваў у Саудаўскай Аравіі абмеркавалі міністры замежных справаў Польшчы і Украіны. Напярэдадні перамоваў яны таксама праводзілі супольную кансультацыю. Сёння Радослаў Сікорскі прывітаў пазіцыю Украіны аб спыненні агню на 30-дзённы тэрмін, гэтую гатоўнасць. А Андрэй Сыбіга, у сваю чаргу, які браў удзел у перамовах у Джыдзе, падзякаваў Польшчы за дапамогу цягам усёй расійскай агрэсіі. Давайце паслухаем міністраў і вернемся да нашай размовы.
Jesteśmy usatysfakcjonowani. Мы задаволеныя гэтымі новымі прапановамі і новымі ідэямі для перадухілення расійскай агрэсіі супраць Украіны. Яшчэ адзін вельмі важны вынік учорашніх перамоваў – аднаўленне паставак зброі з Жэшава. Таму што Жэшаў – найбуйнейшы лагістычны цэнтр, адкуль мы атрымліваем зброю. Таму гэта вельмі важнае рашэнне, асабліва цяпер для нашай абароны, для нашага падтрымання. Я пацвярджаю, што пастаўкі зброі праз Ясенку вярнуліся на ранейшы ўзровень. Ці правільна я разумею, што Starlink таксама працуе? Так, і мы ўдзячныя за ганарары і магчымасць выкарыстання Starlink. Бо Польшча выдаткавала каля $200 мільёнаў, і гэта вельмі важна для нашага войска. Цікавая усмешка міністра Сікорскага, калі ён казаў пра Starlink, ведаем пра гэтую сітуацыю і ягоную спрэчку на Твітары, цяпер гэта Экс з Ілонам Маскам. Аднак, вяртаючыся да словаў міністраў адносна дапамогі, чуем, што дапамога аднавілася. Ці гэта не сведчыць, што Амерыка нарэшце зноў поўнай сілай на баку Украіны? Нет. То бок Украіне ўсё роўна патрэбна вялікая ваенная падтрымка. І мы ведаем, што ёсць розныя інструменты, якія Злучаныя Штаты выкарыстоўвалі, то бок і там ёсць іх каля 3. І галоўнае, што патрэбна зрабіць гэта, каб Кангрэс прагаласаваў за новы пакет. Пакуль гэты пакет нават не разглядаецца. То бок у нас ёсць падтрымка, якая важлівая, якая дапаможа Украіне ў гэтым годзе. Але калі вайна зацягваецца, як яна зацягваецца, Украіне патрэбны новыя рэсурсы, пра якія Дональд Трамп пакуль не кажа. То бок мы размаўляем пра старыя кантракты. Мы увесь час таксама звяртаем сваю ўвагу да асобы Дональда Трампа, аднак усё ж такі Злучаныя Штаты гэта ж не толькі прэзідэнт, не толькі адна асоба, гэта дзяржава, якая мае свае інтарэсы, нейкую сваю стратэгію. Усё ж такі, ці сапраўды тут характар Дональда Трампа ўплывае на тое, што адбываецца? Ці ўсё ж такі гэта нейкае пераасэнсаванне амерыканскіх элітаў, нейкая змена стаўлення ўвогуле да Еўропы, да Украіны, а таксама, можа, нават і да Расіі? Я бы казаў так. Па-першае, Дональд Трамп – гэта сёння той чалавек, які прымае фінальнае рашэнне. То бок у яго адміністрацыі ёсць розныя думкі, розныя людзі, розныя погляды, і Дональд Трамп просто, як кажуць, прымае рашэнне аб тым, у якім кірунку рухацца. Але ж мы павінны казаць, што сярод людзей, якія вакол Дональда Трампа, ёсць людзі сярод такога, як рух Мага, якія, дарэчы, вось якраз і жадаюць выхада з вайны, яны жадаюць паразкі Еўропы, перагляда стасункаў міжнародных і альянсаў. То бок ёсць людзі з вельмі небяспечнымі думкамі, і мы пакуль дакладна не ведаем, у які бок будзе схіляцца Дональд Трамп датычна яго падтрымкі Украіны, калі ўся гэта зацея з Масквой праваліцца. Сапраўды, ведаем, што палітыку робіць не толькі прэзідэнт, але таксама ягоныя дарадцы. Вось вы кажаце пра тое, што палітыка адносна Масквы можа праваліцца, нейкая новая амерыканская палітыка. Ўсё ж такі, якія тут могуць быць сцэнарыі? Ці сапраўды Трамп, пабачыўшы, што Масква хоча яго падмануць, таксама, як і раней падманвала заходні свет, можа развярнуцца неяк рэзка на 180 градусаў, бо мы чулі таксама ягоныя пагрозы ўвесці новыя санкцыі, у прыватнасці супраць банкаўскага сектару Расіі? Добрае пытанне. Тут мы бачым яго заявы, і ён робіць пра 3 супярэчлівых заявы на дзень. То бок яго меркаванне мяняецца падчас заўтрака, вячэры і абеда. Мы бачым сітуацыю, дзе ён, як кажуць, я думаю, сам дакладна не ведае, як выйсці з гэтай сітуацыі. Таму я лічу, што ён, в прынцыпе, ўжо разумее, што Масква не пойдзе на тыя саступкі, якія ён жадае, але выходзіць зараз і поўнасцю казаць, што тое, што ён рабіў у амерыкана-расійскіх адносінах апошнія тыдні, ён не можа. То бок мы бачым такое зацягванне працэса з абедзвюх бакоў, і з боку Масквы, і з боку Вашынгтона. І, як кажуць, мы будзем чакаць момента, дзе, як кажуць, будзе момант ісціны. То бок у Дональда Трампа больше не будзе выйсця казаць, што Масква неяк збіраецца і далей дамаўляцца. І тут пытанне будзе, ці ён скажа, што гэта праблема і Масквы, і Кіева, яны абодва вінаваты, ці ён зразумее, што падтрымка Украіны гэта ў нацыянальных інтарэсах Злучаных Штатаў. Ці такога кшталту супярэчлівыя заявы, пра якія вы згадваеце, не могуць быць нейкай часткай
свядомай стратэгіі Амерыкі, ведаеце, стварэння нейкага такога інфармацыйнага хаосу, каб усіх заблытаць, і, можа быць, гэта нейкая новая такая штука ў дыпламатыі? Я думаю, што гэта дакладна частка стратэгіі. То бок мы ўжо бачым сітуацыю па розных накірунках, дзе Дональд Трамп абрынае статус-кво, а потым да яго вяртаецца. Мы просто бачым нармалізацыю. В прынцыпе, сітуацыя з Украінай гэта адзін з такіх прыкладаў. І кажа, глядзіце, якая ў нас тут, якую я зрабіў вялікую справу. Таму гэта частка стратэгіі. Але ж мы таксама павінны казаць, што я думаю, што па некаторых накірунках ён просто не ведае сам, у які бок ён будзе рушыць. Я думаю, што гэта праблема, і гэта праблема ўсёй гэтай амерыкана-расійскай гісторыі. Ён сапраўды думаў, што ён зможа дамовіцца з Пуцінам, і зараз ён патроху разумее, што Масква не будзе з ім дамаўляцца. І вось тут праблема, што ён будзе рабіць далей. Мы таксама чуем пазіцыю Украіны. У прыватнасці прэзідэнт Владзімір Зеленскі заявіў, што Украіна не можа ніколі прызнаць акупаваныя тэрыторыі Украіны расійскімі, што гэта вось тая чырвоная рыса, за якую афіцыйны Кіеў не пойдзе, таму што вельмі шмат людзей аддалі сваё жыццё, баронячы айчыну. Ці гэта азначае, што таксама і Вашынгтон адмовіцца ад нейкіх такіх пастулатаў у публічнай прасторы? Вось мы чулі Марко Рубіо, які казаў, што ўсё ж такі на перамовах уздымалася гэтае пытанне аб акупаваных тэрыторыях. Гэта вельмі добрае пытанне, і гэта якраз пакажа, у які бок мы рухаемся. Таму што адна справа дэ-факто прызнаць, што вось гэтая тэрыторыя акупавана, і, ў прынцыпе, нават адміністрацыя Байдена у такі бок схілялася. Але дэ-юрэ прызнаваць кантроль Украіны над сваімі суверэннымі тэрыторыямі. А іншы бок, што Масква, ці як кажуць, частка окружения Трампа, что мы же разумеем ситуацию, то бок давайте, каб спыніць вайну, давайте вот дадзім России то, что яна жадае. То бок гэта будзе вялікім паказчыкам, наколькі добра разумее адміністрацыя сітуацыю і наколькі далёка яны гатовы зайсці ў гэтую пастку Масквы, таму што калі яны пачнуць выходзіць такімі прапазіцыямі пасля перамоваў з Масквой, гэта пакажа, што гэта адміністрацыя гатова руйнаваць той, як кажуць, той стулец, на якім яна сядзіць сама. Вось гэтае крэсла, на якім яна сядзіць, як вы кажаце, але мяне найбольш таксама цікавіць, я думаю, нашых гледачоў таксама лёс Беларусі, не ведаю, нейкія перспектывы, ці будуць нейкія змены ў Беларусі, ці не будуць на фоне ўсяго, што адбываецца. Калі Амерыка такую стратэгію прымае адносна Украіны, то што будзе з нашай дзяржавай? З аднаго боку, Беларусь, мы ведаем, гэта стратэгічная тэрыторыя, калі кажам пра, не дай Божа, канешне, але нейкую чарговую расійскую атаку на Украіну, на краіны захаду. Але з іншага боку, ці ёсць нейкія перспектывы для нашай бацькаўшчыны ва ўмовах вось гэтых вялікіх перамоваў? Гэта добрае пытанне, і, на жаль, мы бачым, калі мы ідзем у кірунак такой, як кажуць, рэаль-палітыкі, дзе вялікія дзяржавы могуць вырашаць таксама будучыню невялікіх дзяржаў, то сітуацыя не на карысць Беларусі ў прынцыпе. А калі мы возьмем больш шчыльна паглядзім на тое, што у лукашэнкаўскага рэжыма няма нават нейкага прастору для манёвра, які ёсць у Грузіі ці Малдовы, ці вядома Украіны, то мы прыйдзем да сітуацыі, што навошта тады наогул мець размову з Беларусю і уздымаць пытанне Беларусі, калі мы цалкам разумеем з пункту гледжання вось такога падыходу, што яно ўжо пад кантролем Масквы. То бок для Беларусі гэта сітуацыя становіцца вельмі дрэннай, і тут, я думаю, вельмі важна казаць пра Европу, ці еўрапейскі звяз разумее, наколькі важна для них падняць сваю прысутнасць, сваю геапалітычную актуальнасць і паняць, што Беларусь є будучыня еўрапейскай, і таксама бяспека Еўропы залежыць ад незалежнай Беларусі. Ці Еўропа палічыць за лепшае проста ісці разам з Амерыкай і ісці за гарантыямі Амерыкі, амерыканскімі гарантыямі бяспекі і забыць пра сваю геапалітычную
свае палітычныя магчымасці. Хоць, падаецца, Дональд Трамп, наадварот, падштурхоўвае сваімі дзеяннямі і дэкларацыямі Еўропу да большай такой актыўнасці ў міжнародным полі і ў пытанні бяспекі. Спадар Рыгор, дзякуй вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў Рыгор Ніжнікаў з Фінскага інстытуту міжнародных справаў. Трывожная навіна. Здароўе арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча значна пагоршылася. Пра гэта паведаміла курыя Менска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Заўтра, 13 сакавіка, у архікатэдральным касцёле ў Менску а 15 гадзіне адслужаць святую імшу аб аздараўленні для беларускага іерарха, а таксама для папы Францішка. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч мае анкалагічную хваробу меланому. У лютым 2023-го яму выдалілі пухліну, а летась у траўні зрабілі аперацыю на сэрцы пасля перанесенага інфаркту. Касцёл заклікае да малітвы за арцыбіскупа эмерыта. 287 беларускіх дзяржаўных прадпрыемстваў вырабляюць зброю для Расіі. Пра гэта заявіла абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская падчас візіту ў Страсбуры. Падчас свайго выступу перад камітэтам міністраў Рады Еўропы дэмакратычная лідарка назвала Беларусь ваенным плацдармам для Расіі. На думку Ціханаўскай, новае пагадненне паміж Лукашэнкам і Пуцінам аб так званых гарантыях бяспекі толькі замацоўвае расійскі кантроль над Беларуссю. Палітычная дзеячка бачыць пагрозу і ў беларуска-расійскіх вайсковых вучэннях «Захад-2025», бо падобныя вучэнні праходзілі ў Беларусі перад расійскім уварваннем ва Ўкраіну у лютым 2022 года. Святлана Ціханаўская не верыць, што беларускія войскі возьмуць удзел у вайне, але адзначае, што беларуская тэрыторыя зноўку можа быць выкарыстаная расійскім бокам для агрэсіі. Сапраўднай гарантыяй бяспекі для Беларусі і ўсяго рэгіёну, заявіла Ціханаўская, можа быць вывад расійскіх войскаў з Украіны і Беларусі. Лукашенко зрабіў Беларусь военным плацдармам яшчэ ў 22 годзе, калі з тэрыторыі Беларусі пачалася атака на Украіну. І увесь гэты час усяляк падтрымліваў. І гэта не толькі прадастаўленне паветранай прасторы, але гэта таксама прадастаўленне вайсковай тэхнікі, дэталяў. Вялікая частка прадпрыемстваў ВПК была пераведзена на ваенныя рэйкі і стала пастаўшчыком прадукцыі для расійскай арміі. І калі мы кажам пра санкцыі у дачыненні да рэжыму Лукашэнкі, мы кажам в першую чаргу пра санкцыі супраць ВПК, каб не даць Лукашэнку магчымасці зарабляць на вайне. Некаторыя пастаўляюць буйную тэхніку, некаторыя шасі для ракетных установак, некаторыя дэталі оптыку, але яны ўсе працуюць на вайну. І вельмі важна іх усе выяўляць, і вельмі важна санкцыянаваць іх, каб гэтую вайну спыніць. Раней ініцыятыва Белпол называла беларускія прадпрыемствы, звязаныя з вытворчасцю зброі для Расіі. 16 з іх вырабляюць дэталі снарадаў для расійскіх сістэмаў залпавага агню БМ-21 «Град». Сярод іх завод дакладнай электрамеханікі, жлобінскі БМЗ, аршанскі Легмаш ды іншыя. Паводле Белполу, гэтыя прадпрыемствы маюць замову ад Расіі на $253 мільёны. Кіраўнік беларускага вайсковага прамысловага камітэту Дмітрый Пантус у студзені пахваліўся, што летась беларускія прадпрыемствы экспартавалі ў Расію дэталі, вузлы і паслугі для стварэння зброі на суму каля $147 мільёнаў. Белсад завітаў Владимир Жыгар з Белпол. Спадар Владимир, вітаю вас. Добрый вечер. Мы раней чулі інфармацыю у тым ліку ад вашай ініцыятывы пра тое, што беларускія гіганты, такія як БелАЗ, БМЗ ці БТ, займаюцца вытворчасцю зброі для расійскага агрэсара. І тады гаворка ішла пра 16 прадпрыемстваў. Хтосьці раней казаў некалькі дзясяткаў прадпрыемстваў. Цяпер гучыць лічба 287. Як такое магчыма? Это, в принципе, достаточно просто объяснить, потому что в первом расследовании «Оружейный барон» мы говорили о 40 компаниях, во втором мы говорили о более чем 16 компаниях. Также мы понимаем, что работают на эти скажем так, на выполнение оборонзаказа такие предприятия, как «Интеграл», «Планар». Работают и их партнеры по, скажем так, в данном направлении. Есть тоже, когда-то мы публиковали такой материал о том, что, если не ошибаюсь, фабрика Телеханы, которая когда-то производила клюшки, сейчас производит ящики для снарядов. Сейчас просто по той информации, которую мы имеем, которую Белпол получил из Беларуси,
По сути, все белорусские предприятия, Министерство промышленности, все предприятия ГВПК, а также порядка 200 компаний частных занимаются либо производством чего-либо в интересах выполнения гособоронзаказа, либо помощи по обходу санкциям компаниям, которые этим занимаются. Мы об этом говорили еще несколько месяцев назад. В принципе, то, что озвучила Светлана Тихановская, это то, с чем мы работаем, и то, что мы доводили ей и показывали это ей, скажем так, документально. Беларусь пераўтварылася ў такую акупаваную Чэхію падчас Другой сусветнай вайны, калі практычна ўся прамысловасць акупаванай краіны працавала на Трэці Райх, але там прыйшлі акупанты, а тут выглядае на тое, што рэжым Лукашэнкі ягоныя памагатыя самыя здаюць краіну і ўсю нашу прамысловасць на дапамогу агрэсару. У Лукашенко сейчас нет, по большому счету, какого-то другого выбора, потому что основной рынок сбыта для большинства предприятий – это Россия. Но этот рынок основной проигрывается китайцам. Китайцы делают быстрее, китайцы делают качественнее, но самое главное, китайцы делают дешевле. Падаецца, што таксама кітайцы на дзіва баяцца міжнародных санкцыяў, і таму некаторыя рэчы адносна агрэсіі расійскай яны стараюцца неяк акуратна, калі штосьці іх ловяць на чымсьці, то ўсё роўна стараюцца не пастаўляць, а Лукашенко не боится. Но дело просто в том, что даже если говорить про Китай и про Беларусь, то Китай не хочет непосредственно работать с Россией, если это что-то касается какого-то военно-промышленного комплекса. Но Китай охотно работает с предприятиями Республики Беларусь, с Лукашенко, можно так сказать, поставляя определенные компоненты, узлы, механизмы. И Лукашенко очень хочет, скажем так, сделать цикл полного создания всего, что поставляется в Россию. А сейчас мы можем говорить смело о том, что поставляются ракеты для «Градов». К 2028 году будет производиться на территории Беларуси порядка 450 тысяч артиллерийских снарядов. Сейчас Республика Беларусь производит порядка 34-35 видов БПЛА, часть из которых прошли испытания боем в Украине. Мы знаем, как применялись в Украине БПЛА «Чекан», мы знаем, как применялись так называемые БПЛА «Миротворец» и «Миротворец-У». Туда поставлялись эти БПЛА. И они прошли испытания, и русским это понравилось. И поэтому сейчас идет речь о создании в Беларуси целого производства, которое будет возможно производить в год 100 тысяч БПЛА. Это производство будет состоять из тех БПЛА, которые прошли испытания боем в Украине. Это еще на сведчанне, что словазлучэнне крывавы рэжым абсолютно рэлевантнае да таго, што пануе на тэрыторыі нашай бацькаўшчыны. Разам з тым, напрыклад, такое прадпрыемства як БелАЗ. Мы ведаем, што ўсё ў Беларусі манапалізавана, кантралюецца Лукашэнкам і яго сям'ёй, але адносна БелАЗу ёсць дакладная інфармацыя, што менавіта сям'я Лукашэнкі яна проста атрымоўвае грошы ад продажы прадукцыі БелАЗ. Тут абсалютна відавочна нават падаецца, што без згоды канкрэтна ўзурпатара, ягоных, магчыма, нават сыноў, перапрафіляцыя БелАЗу, там, не ведаю, з самазвалаў на выраб нейкіх снарадаў альбо выраб нейкіх дэталяў для военных машин не была б магчымай. Безусловно. Во-первых, это возможность заработать деньги, это возможность получить российские деньги, потому что, как правило, Россия инвестирует в белорусские предприятия. Это выгодно для режима Лукашенко, потому что из-за санкционного давления только транспортировка, доставка потребителю одного БелАЗа за последние 3 года возросла в 3 раза. А производить, условно делать гальванообработку кольца, который в последующем ставится на реактивный снаряд калибра 122 мм, это легко, это выгодно, а главное, все производство, и таких много производств, они находятся в работе. Они зарабатывают деньги, потому что их основная продукция не продается. Из последнего документа, который мы передавали изданию «Позирк», видно, что просто некоторые министерства бьют тревогу, потому что экспорт в Россию падает. И по всем направлениям он падает. И таким образом вот они нивелируют эту разницу, добавляя все больше и больше, уже втягивая не Лукашенко в войну, а Беларусь. Гэта сапраўды жахлівыя звесткі, жахлівая інфармацыя. Бачым, што краіну робяць яшчэ больш залежнай ад Расіі, ўжо нават не проста палітычна залежнай ад Масквы, але залежнай ад яе агрэсіі і ад яе вайны. Ці гэтыя прадпрыемствы, якія вырабляюць снарады для Расіі, якія
вырабляюць нейкія дэталі для танкаў і гэтак далей, трапляюць пад заходнія санкцыі? Ці заходні свет, Святлана Ціханаўская выступала ў Страсбуры, але ці заходні свет заўважае гэта, ці ўсё ж таки заплюшчвае вочы? Благодаря работе Белпол за последнее время было введено порядка 45 кейсов санкционных в отношении компаний, о которых мы рассказывали. То есть да, единственное, что, конечно, санкции нужно вводить быстрее, санкций должно становиться больше, потому что запас времени у нас еще какой-никакой есть. Нас слышат, нас слушают, и это вопрос, точнее, это санкции не только Европейского Союза или США, это санкции Канады, это санкции Австралии, это санкции Японии. Если сравнить все те предприятия, которые мы показывали за последние 1,5 года в своих расследованиях, каких-то публичных материалах, и сравнить это с санкционными пакетами тех или иных стран, вы практически там 90% предприятий найдете. Так что да, нас слышат, нас слушают, но опять-таки нас еще есть над чем работать. Калі падысці да гэтай праблемы з іншага боку, ці не ёсць так, што санкцыі як бы выпіхіваюць прадпрыемствы Беларусі, каб яны займаліся пастаўкамі менавіта нейкіх дэталяў і прадуктаў для расійскай агрэсіі? Ці Лукашенко і так бы гэта рабіў, бы ён залежны ад Москвы, а калі б не было санкцый, то рабіў бы яшчэ мацней? Лукашенко хочет это делать, фактически закрывая таким образом пункт соучастия в войне. То есть он не отправил свои войска, но он делает очень многое, но при этом он всегда смотрит на то, как это, чтобы была возможность заработать. Потому что очень многие предприятия фактически создаются с нуля за деньги русских на территории Беларуси. И Лукашенко прекрасно... Для потреба войны. Конечно. Но войны едва ли только в Украине. Потому что очень большое количество предприятий, линий, которые производятся сейчас, которые, скажем так, воссоздаются в Беларуси, эти производства выйдут на свои производственные мощности в 2027-2028 году. Именно тогда, скажем так, будет производиться в год 300 тысяч реактивных снарядов калибра 122. Велізарная лічба, улічваючы, колькі людзей жыве ў Беларусі, а цяпер гэта, напэўна, ўжо менш за 9 мільёнаў, улічваючы масавую эміграцыю. Спадар Владзімір, хацеў яшчэ одну тэму з вами закрануць. Сёння стала вядома, што міліцыянтаў, іхныя сем'і запужвае рэжым. Менавіта рэжым запужвае так званых сілавікоў, што, маўляў, калі яны будуць займацца экстрэмізмам, то ані яны, ані іхныя сем'і не змогуць бясплатна абслугоўвацца ў ведамасных шпіталях і атрымоўваць медычную апеку. Пра што гэта сведчыць? Падаецца, улічваючы, колькі міліцыянтаў, колькі іншых сілавікоў пасадзілі за тое, што яны выступілі на баку закона ў 2020 годзе, колькі таксама нават пенсіянераў пазбавілі пенсію і так далей, рэжым і далей не спыняецца, і нават сярод тых, хто цяпер яму служыць, хоча ўшчыніць чарговыя нейкія чарговыя рэпрэсіі. Неяк ажно дзіўна. Ответ очевиден. Потому что Лукашенко прекрасно знает о том, какая у него действительно поддержка даже среди тех же самых силовиков. И они сейчас, если мы говорим о таких, с точки зрения режима, крупных каких-то происшествий, то есть какие-то там контакты с тем же самым Белпол или, например, там передача какой-то информации, это одно, там все понятно. Или ты публично выступаешь против Лукашенко. Но есть ведь и те, а они прекрасно помнят, как это начиналось в 2016-2017 году, когда сотрудник, приходя на работу, он в первую очередь читал не сводку происшествия, он читал нехто. И тогда всех заставляли сотрудников подписываться на официальные YouTube-каналы, Telegram-каналы. Теперь будут за это карать. Да, это мелочь, но они знают, что когда-то с этой мелочи все и началось. И когда-то не было никакого, скажем так, это действие не было регламентировано. Теперь оно будет регламентировано. И теперь сотрудник понимает, что если он, например, что-то будет читать, высылать это куда-то в какие-то рабочие чаты, так ради того, чтобы посмеяться, это может стать для него проблемой, но не только даже для него, а для его семьи. Але мы ведаем, што калі дыктатура пачынае настолькі моцна кантраляваць грамадства, то яна часта сама не разумее, якія, скажем так, думкі ў гэтага грамадства. Ці яны таксама не пабойваюцца, што нават служакі іхнай сістэмы ў нейкі момант просто не вытрымаюць. Она, скорее, система об этом не думает. Она считает, что они выдержат, потому что они привыкли всегда терпеть. Они всегда привыкли, когда их права всегда нарушаются, никто не ставит их вообще там. Не лічаць за людзей? Вообще. Тут такая дзіўная сітуацыя, што беларускі народ пагарджае тымі, хто служыць сістэме, і сама сістэма ставіцца да сваіх памагатых як да нейкага смецця. Спадар Владзімір, дзякуй вялікі, што завіталі сёння ў студыю Белсат. Уладзімір Жыгар з ініцыятывы Белпол. І ў працяг тэмы.
Польшча працягне выступаць за гарманізацыю санкцыяў супраць рэжымаў як у Беларусі, так і ў Расіі, а таксама ўзмоцніць дапамогу беларускім дэмакратычным сілам. Прынамсі, пра гэта распавёў кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка пасля шэрагу сустрэчаў у Міністэрстве замежных справаў Польшчы. Сёння не ідзе мова аб адмене санкцый у адносінах да рэжыму Лукашэнкі ў сувязі з тым, што рэжым Лукашэнкі не змяняе ўнутраную знешнюю палітыку. Польша будзе выступаць як старшынствуючая ў Еўрапейскім Саюзе да далейшай гарманізацыі санкцыйнай палітыкі ў адносінах Расіі і рэжыму Лукашэнкі. На канчатковай фазе ўзгаднення знаходзіцца персанальны пакет санкцый у адносінах да прадстаўнікоў рэжыму Лукашэнкі. Мы спадзяемся, што ён будзе прыняты ў бліжэйшы час. Ёсць агульная згода працягваць падтрымліваць дэмакратычны рух на Беларусі. Будзе таксама прынята, як мы спадзяемся, бліжэйшым часам рашэнне аб экстраннай дапамогі для дэмакратычных інстытутаў грамадзянскіх ініцыятываў, перадусім дэмакратычнага руху Беларусі у сувязі з памяншэннем фінансавай дапамогі з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Спадарства, яшчэ раз нагадваю пра лайк, падпіску ды каментар пад нашым відэа на Ютьюбе, калі, канешне, для вас гэта бяспечна. А ўжо зараз я хацеў бы прэзентаваць вам некалькі матэрыялаў сацыяльных сетак Белсату ў рубрыцы «Белсат онлайн». Узурпатар пабачыў прэзідэнцкія схільнасці ў новага прэм'ер-міністра Аляксандра Турчына. Пра гэта Лукашенко заявіў падчас прызначэння Турчына старшынём ураду. Ці бачыць ён у новым прэм'ер-міністру свайго пераемніка, адказвае палітычны аглядальнік Валер Карбалевіч у шорцах на канале Белсат Ньюс. Я хочу, чтобы вы всегда помнили, у вас есть такие президентские склонности, как у меня. Вы можете резко крутануть, но тут вам придется с Романом Александровичем советоваться. Вы председатель. Вы председатель в правительстве. И если бы я сказал, что у нас будет правительство диктатура, то, наверное, губернатору я бы не подтянул в правительство. Ну, па-першае, ці гэта камплімент, ці наадварот, папрок. Я зразумеў гэтую фразу Лукашэнкі ў тым кантэксце, як ён яе прагаварыў. Прэзідэнцкія схільнасці – гэта, ну, скажем так, уладалюбства. Что человек як бы такі балюбы, чалавек, які любіць уладу і умее ёй карыстацца. Вось у гэтым сэнсе я зразумеў гэтую фразу. Што тычыцца пра пераемніка? Разумееце, пытанне пра пераемніка узнікае тады, калі правадыр, уладар збіраецца сыходзіць. Александр Лукашенко нікуды сыходзіць не збіраецца. Таму пытанне пра пераемніка проста не актуальнае. Гэта пытанне няма сёння ў парадку дня палітычным Беларусі. Таму ўсе развагі пра тое, хто там будзе, яны проста не маюць сэнсу, паколькі Лукашенко нікуды сыходзіць не збіраецца. А што думаеце вы пра новы ўрад узурпатара, думкі нашых гледашоў, іхнае меркаванне? Усім гэтым зацікавілася рэдакцыя YouTube-каналу «Белсат.Нау». Сярод падпісантаў пануюць пераважна негатыўныя настроі, і толькі зусім невялікая частка верыць у нейкія пазітыўныя змены ў краіне. Абсалютная большасць нашых гледачоў адказала, што не бачыць вялікіх зменаў ва ўрадзе, і на іхную думку ўсё застанецца як ёсць. Другі паводле папулярнасці адказ: не веру, што ўрад развяжа праблемы краіны. І зусім невялікі адсотак галасоў набралі адказы: спадзяюся, што новы ўрад прынясе карысныя змены, і цяжка сказаць, будзе залежаць ад іншых дзеянняў. Пачаў вывяржэнне адзін з самых актыўных вулканаў у свеце – Фуэга ў Гватэмале. Небяспека можа пагражаць ажно 30 000 чалавек. У блізкіх да вулкана мясцінах эвакуявалі ўжо каля 300 сем'яў. Больш падрабязнасцяў дае аккаунт нашага каналу ў інстаграме.
Квітнее самы вялікі сад сакуры ў свеце. У ім расце больш за 500 тысячаў розных відаў сакуры. Пабачыць гэтую прыгажосць можна штовесну. У сакавіку ды ў красавіку. Дзе менавіта месціцца самы вялікі сад сакуры і як ён выглядае, можна даведацца ў нашым інстаграм-акаунце. Спадарства, сёння ў студыі Белсад для вас працаваў Вітаў Ціўчык. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш YouTube-канал, стаўце ўпадабанні і каментуйце. Але памятайце пра ўласную бяспеку. Волі і міру вам!